Добрый дзень усім добрым людзям. Калі у вас ёсць электрамабіль, то зразумела пастане пытанне яго зарадкі, падхарчаваць яго электраэнергіяй. Гэта можна зрабіць у горадзе ад хуткіх зарадак з пастаянным і пераменным напружаннем, са сталым напружаннем, але гэта можна і зрабіць і ў сябе на лецішчы, на вёсцы, у пасёлку, дзе ёсць у вас свая хацінка і ёсць доступ да электрычнасці. Я распавядаў, як я ў сябе зрабіў на вёсцы і з падручных матэрыялаў, але самая галоўная умова гэта каб усё было зроблена надзейна, каб былі драты патрэбнага памеру, каб яны вытрымлівалі 7 кілават на працягу доўга часу заражацца. Гэта ахоўныя прыстасаванні на 380 і на 220 на розетачку. Ну, гэта я зрабіў у сябе, каб можна было выкарыстоўваць вось такую зарадную станцыю. Да мяне звярнуўся знаёмы, які таксама папрасіў зрабіць яму вонкавы шафу вонкавую для падключэння электрамабіля. Тут я уже не буду зрабіць падручных матэрыялаў, у яго ёсць грошы, і мы дамовіліся, што будзем выкарыстоўваць усё самае лепшае. Гэта такая пластикавая шафа, дзе будуць розныя у нас ахоўныя прыстасаванні, і таксама сам блок зарадкі. Яна не ржавеюча, зразумела, яе не трэба фарбаваць і будзе стаяць доўга і надзейна. Вось гэта нізкавольтная апаратура, якая будзе стаяць у шафе. Зразумела, што разраднік абавязкова, таму што можа трапіць маланка і выпаліць усё. І не дай Бог яшчэ і на ваше здароўе пасягнуць і маёмасць. Потым аўтамат, УЗО, трохфазная розетка, 5 полюсоў, каб засілкоўваць зарадку, і розетка на 220-16 ампер з дыфаўтаматам, каб можна было ўключаць мыйку альбо там што яшчэ пыласос, напрыклад. Таксама сам блок зазямлення камплект, які гатовы у нас, каб маланка трапіла было куды ісці. Ну і кабель, якая ад шафы ў ліку прыйдзе к нам да уже шафы для зарадкі. Браніраваны кабелюка 5х10. Так выглядае апаратура, якая собрана на монтажнай панелі гэтай шафы. Зразумела, гэта у нас прыходяшчы нуль, разраднік ахоўны, аўтамат, які запітвае УЗО. УЗО будзе запітваць розетку сілкавання на 380, і потом дыфаўтамат, які засілковае уже розетку на 220. Унутраная разводка цалкам падрыхтавана. З разрадніка у нас ідзе 25 квадрат медь, потым гэта пойдзе да зазямлення, каб энергія, не дай Бог, калі ж перанапруга тут з'явіцца, яна пойдзе по гэтаму дроту і знікне ў бездначы. 0 чакае нуля, які прыйдзе з шафы ў ліку, і 6 квадрат у нас ідзе на трохфазную розетку. Гэта славацкая розетка. Хочацца адзначыць то, што гэта розетка вельмі якасна зроблена. Па-першае, у яе усе вось гэтыя шрубы, вінты, яны не ржавеючыя, па 2 штукі, не адзін. І там, дзе у нас 0, яны нават іншага колеру. Вось там яны жоўтага. Калі гэта вось бачыць, што не ржавейка, то там вось у нас жоўтага колеру. І ўся собрана яна вельмі якасная. Каб у нас не ржавеў крапёж, вось гэтыя метізы, усе М5 таксама усе нержавеючыя, каб яно стаяла, таму што гэтыя метізы, яны бачны звонку. Вось там яны стаяць. Ну і ўсё, зараз ставім накрыўку і рыхтуемся да падключэння да апоры, якая будзе ўваходзіць у глебу. Шафа для зарадкі собрана. Звонку у нас індыкатарная лямпачка, напружанне і моц току паказвае. Гэта такія вакенца. Магчыма, мы яго нешта прыдумаем з яго. А калі шафу мы адчынім, то мы тут пабачым, зарадка ляжыць, і ўключаная яна у адмысловую розетку на 380. І тут драты, якія засілковуюць гэтую індыкатарную лямпачку. Засталося толькі ўсталяваць і падключыць да лініі. Вось так выглядае ён ззаду. Гэта шафа выглядае. Тут у нас збоку ГЗШ, галоўная заземляючая шына. Тут у нас заземленне, крапленне і 4 болты
крапленне шафы да гэтай апоры. Вось так выглядае канчатковы варыянт усталявання гэтай электрычнай шафы. Яна стаіць на металічнай апоры, побач ідзе зазямленне 6 метраў забіта, ахова ад трымера вакол кабеля, які падымаецца з зямлі. Тут як бы галоўная заземляючая шына, і вось так выглядае ззаду яно. Калі адчыніць шафу, то мы побачым тут нашу выдатную зарадачку. І вось тут у нас ёсць адтуліна прасверлена і лючок небольшы. Калі адчыніць, то туды можна прасунуць вілку і далучыцца да аўто. Так зачынілі. Гэтую цуданакрыўку мы знялі вот адсюль. Лічыльніка у нас не будзе, вакенце герметычнае засталося. Ну і зразумела, тут індыкатар, тут нулевая шына, і зноў такі разраднік, і ўсё астатняе. Усім усяго найлепшага.